ранку усім! Як ваш настрой? У мяне цудоўны. Лічу, што такім ён будзе ўвесь дзень. А дзе мои сябры Кася і Лесік? Няўжо спяць яшчэ? Давайте гучна паклічам іх. Ды так, каб усе соні адразу прачнуліся. А яшчэ лепш давайте разам праспяваем. Ранак пачынаецца, пачынаецца. Дзеці прачынаюцца, прачынаюцца. Ну як? Здаецца, усе з плюшы павінны былі прачнуцца. А дзе ж нашы зайчыкі? Дзе яна можа быць? Дзе яна можа быць? Учора тут на стале ляжала. Прывітанне, Лесік. Гэта ты прачнуўся ці яшчэ спіш? Ой, прывітанне. Я не сплю, і я пабег. Куды? Растлумач мне і нашым гледачам. Мы для цябе разам песню спявалі, а ты збегаеш. Песню? А я не пачуў. Можаце яшчэ раз праспяваць? Гэта песня-будзільнік. Але калі ты не спіш, навошта яе спяваць? Ну, калі ласка, я вельмі люблю музыку і спевы. Сябры, праспяваем для нашага спрытнага Лесіка? Я вельмі прашу. Тады пачынаем. Ранак пачынаецца, пачынаецца. Дзеці прачынаюцца, прачынаюцца. Усе прачнуліся і добра ранак глядзяць. А наша Кася? Ой, за песнямі зусім забыўся. Мяне ж на вуліцы Кася чакае. Кася на вуліцы? Так, мы дамовіліся з птушкамі, што запішам іх ранішні канцэрт. Цудоўная ідэя. Толькі я недзе згубіў сваю камеру, а без яе дапамогі канцэрт я не запішу. Як згубіў? Ты ж ніколі нічога не губляеш. Сам не ведаю, як такое адбылося. Кася чакае, птушкі канцэрт не пачынаюць, а я тут, шукаю камеру і знайсці не магу. Давай дзяўчынкам і хлопчыкам мультфільм пакажам, а я табе дапамагу ў пошуках. Ага. Знікла, быццам яе ніколі і не было. Усім салют! Знайшла Лесіка, ён тут. А мы нічога не знайшлі. Птушкі распеліся. Я такое цудоўнае месца для здымак знайшла. Усё для канцэрта гатова. А Лесік у цёплым пакоі сядзіць і мульцік глядзіць. Мы камеру шукалі. Знайшлі? Не, быццам правалілася некуды. Пад зямлю? Ці вылецела ў акенца? Куды дзелася дакладна, я не магу сказаць. Але, напэўна, у нашым пакоі завяліся мышы. Ой, не выдумляй! Ніякіх мышэй у нас няма. Гэта мы з Касі дакладна ведаем. Тады дамавік. Цікава, а чаму тады мы з ім не сустрэліся? А дамавікі ніколі да людзей не выходзяць. Я чытаў, што свой дамавічок жыве ў кожным доме. У кожным? Так. Усё роўна не паверу. Калі б ён у нашым доме жыў, я б абавязкова яго ўбачыла. А дамавікі вельмі разумныя і асцярожныя. Яны сядзяць ці ў высокай шафе, ці хаваюцца за венікам. Лічыцца, што дамавік дома ахоўвае. Правільна, і ён вельмі не любіць, калі гаспадары сварацца ці гучна гавораць. А калі дамавік сварку пачуе, што робіць? Можа, усё з рук гаспадара дома вырываць, стукаць, хрукаць, усіх пужаць. Ух ты! А яшчэ дамавік можа зусім пакрыўдзіцца і пайсці. І што тады? Ніхто не будзе дома абараняць, дзіцячыя сны ноччу вартаваць. І ніхто не стане запрашаць сонейка ярчэй у акенцы раніцай свяціць. Чулі? Таму давайте хутенька адзін з адным памірымся і паспрабуем без крыўд увесь дзень правесці. Усе добра памятаюць словы «мірыся, мірыся» і больш не сварыся. Я сварыцца і крыўдзіцца сёння не збіраюся. І вось якраз падумваю выканаць свае абяцанні. Якія? Зняць на камеру цудоўны птушыны канцэрт. Толькі камеры няма. Яе дакладна дамавік забраў. Нават дазволу не спытаўся. А дамавічкі заўсёды забіраюць тое, што ляжыць не на сваім месцы. Вось, Лесічак, сам вінаваты. Дзе твоя камера ляжала? Вось тут. Не, трошкі далей. А можа, я яе на паліцу паклаў? Ты нават не памятаеш, дзе пакінуў каштоўную рэч? У
Учора я вельмі заняты быў, навуковыя артыкулы чытаў. Вось і не ведаю, дзе яна ляжала. І вось птушыны канцэрт адмяняецца, а камеру сваю паспрабуй дачакацца. Ага. У мяне ідэя. Я ведаю, як дамавічка задобрыць. І як? Я паспрабую зрабіць ягоны партрэт. А такі падарунак палепшыць настрой любому дамавіку. І ён верне нашу камеру? Трэба праверыць. Пакуль гледачы будуць мультфільм глядзець, мы паспрабуем партрэт зрабіць. Як вам мой малюнак? Ой, прыгожанькі які дамавічок. І ён мне некага вельмі нагадвае. У яго такія ж доўгія вушкі, як у вас з Касей. А хіба ў дамавікоў такія вушы? У доме зайчыкаў і дамавікі павінны на зайчыкаў быць падобныя. Давайте знойдзем для партрэта самае зручнае месца. Давайте. Так добра? Добра. З любога куточка нашага пакоя партрэт можна цудоўна разгледзець. А ў мяне прапанова для ўсіх гледачоў. Расказвай, што ты прыдумаў, разумнік наш. А чаму б і ім не намаляваць партрэты сваіх дамавічкоў? Сябры, фантазіруйце. У кагосьці дамавік будзе з моднай прычоскай. А хтосьці намалюе дзяўчынку дамавічка. Яна будзе ахоўваць дом і сачыць за чысцінёй у ім. А нехта з вас паспрабуе зрабіць дамавічка, які нагадвае лепшага сябра. І калі пажадаеце, можаце даслаць партрэт свайго дамавічка нам. Адрасы памятаеце? Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка 9, праграма «Добраранак». Ці можаце скарыстацца электронным адрасам. Яго вы бачыце зараз на сваіх экранах. Як заўсёды лепшыя малюнкі мы пакажам у эфіры «Добраранка». І самыя старанныя аўтары атрымаюць ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікія падаруначкі. Так што чакаем. А вось цікава, ці заўважыў наш дамавік, які сюрпрыз мы для яго падрыхтавалі? А давайце яму яшчэ і мультфільм пакажам. І я ведаю, які яму спадабаецца. Які? Пра маленькіх фіксікаў. Правільна! Яны таксама непрыкметныя, як і дамавічкі. Хутчэй глядзі. Ага. Спрацавала! Падарунак падзейнічаў. Цяпер, Лесік, ты будзеш памятаць, што ўсе павінны знаходзіцца на сваіх месцах. Вядома, і цяпер мы можам пачынаць здымку ранішняга канцэрта. Думаеш, птушкі да гэтага часу сядзяць і чакаюць, пакуль Лесік прыйдзе іх спевы слухаць? А хіба не так? Зараз усе па сваіх справах разляцеліся. Ты ўпэўнена? Яшчэ як? П'ята, і ты лічыш, што птушыны канцэрт не адбудзецца? З канцэртам прыйдзецца пачакаць да заўтра. А зараз можна захапіць пачастунак для птушак і насыпаць яго ў кармушкі. Нагадаю, што пернатыя любяць ласавацца зернем ці семечкамі сланечніка. І белых хлебных крошак можаце падсыпаць. А хто ведае, чым любіць частавацца дамавічок? Ён любіць тое ж, што і ўсе дзеці. Пячэнне, пернікі ды цукеркі. Таму моя парада. Пакіньце якія-небудзь прысмакі і для дамавічка. А з сабой у школу лепш захапіць яблычак ці ігрушу. Зараз гэта зробім і мы. Жадаем усім добрага дня. І не забывайцеся, Што мы сустракаемся зранку У нашым добраранку!